Кроп і хавка – адны з самых папулярных і модных мужчынскіх стрыжак у гэтым годзе. Выбар пэўнай прычоскі залежыць ад розных фактараў – формы рысаў твару, структуры валасоў. Улічыўшы усе гэтыя асаблівасці, Еўген Юхновіч падабраў стрыжку аднакласніку Клементію, аднаму з пастаянных кліентаў. А такіх у 13-гадовага Жэні ўжо шмат. Юны цырульнік прызнаецца, часта тыя, хто прыходзіць упершыню, з недаверам ставяцца да майстра-пачаткоўца. Многие волнуются, наш администратор их как-то чуть-чуть подбадривает, они идут, и потом они становятся моими постоянными клиентами, то есть уже перестают волноваться. Был недавно мужчина, у него аж руки тряслись, когда он ко мне шел стричься, потом ушел довольный. Першы раз цырульнай нажніцы Еўген узяў у рукі ў 9 гадоў. Тады першы кліент, дзядуля. Ён якраз збіраўся на вяселле, а ўнук выгаліў яму смайлік на галаве. Шэдэўр прыйшлося згаліць, канешне. Са смехам зараз успамінае юны майстар. Пазней Жэня стаў хадзіць у цырульню сваёй мамы, Хай-Фай. Там глядзеў, як працуюць вопытныя майстры, слухаў парады і набіваў руку на сябрах. Зараз Еўген працуе нароўні з дарослымі калегамі. Евгений с нами работает около года. У него результаты очень масштабные, он молодец, он умеет работать с клиентом. Работа в коллективе ему дается, поначалу давалась как бы не очень, потому что все мастера взрослые. Женька, несмотря на свои 13 лет, он очень молодец большой. Как парикмахер я оцениваю его по высшему уровню. То есть даже иногда задаем вопросы сами. Вучобу і працу Жэня паспяхова сумяшчае. У школе выдатнік. У сваім узросце дакладна ведае, чаго хоча. Напрыклад, плануе атрымаць адукацыю эканаміста-менеджера, каб займацца сваім бізнесам. Таму цырульную справу кідаць не мае намеру, будзе далей дасканальваць сваё майстэрства. Зараз рыхтуецца да ўдзелу ў вядомых конкурсах. В ноябре будет конкурс один в Минске «Роза ветров». Там я как бы планирую принять участие сразу в 4 номинациях. Плюс сейчас будет конкурс в Бресте международный по фотоработам. То есть фотографируешь модели, которых ты сделал стрижки, прямо образ придумал. Ты их фотографируешь и отправляешь на электронную почту, копируешь фотографии, отправляешь на электронную почту, и потом уже судьи выбирают, как хорошо стрижка прострижена, образ целый. Вот я буду участвовать в номинации «Рок». Еўген кажа, дапамаглі зацікаўленай справай жаданне і працы над сабой. Выбарам сваім задаволены, тым больш, што цырульніцтва сёння папулярна. У агульным аб'ёме бытавых паслуг па Брэсцкай вобласці паслугі цырульняў і салонаў прыгажосці займаюць 16,5%, а гэта другое месца сярод усіх бытавых паслуг. Анастасія Цукун, Юрый Плінтан, тэлерадыёкампанія «Брэст».